Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук і наш стрым са студыі Еўрарадыё. Як звычайна можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Некалькі дзён таму, дакладней 23 снежня, на паліцах кніжных крам нечакана з'явілася новая, другая кніжка аднаго з самых скандальных пісьменнікаў Беларусі, як напісаў адно з айчынных СМІ Андрусіка Івановича Горвата. Пра тое, чаму так вось таемна выдавалася гэтая кніга, увогуле пра сакрэты выдаўнічыя, выдаўніцкія і пра тое, ці можна зарабіць выдаўцу на выданні беларускамоўнай літаратуры, мы сёння пагаворым з намеснікам дырэктара выдавецтва «Медысонт» Іванам Кобзікам. Добрый день, Иван. Добрый день, Зміцер. Адразу хочу поправить, не Андрусик Иванович, Андрей Горват. З гэтай кнігі пісьменнік стаў Андреем Горватам. Відаць, так далей і будзе. Вот так вот. Усе растуць, усе сталеюць. Будем ведаць, як звяртацца. Иван, тым не менш, давай вот з гэтага вот пытання і пачнем таемнасці. Вось гэтая таемнасць вакол таго, калі, што, чаму не было нейкіх анонсаў, чакайце, сустракайце, выстройвайцеся ў чэргі. Чаму так было, па чыёй ініцыятыве? Ну, выключна па ініцыятыве пісьменніка Андрэя. Я быў не згодзін з ім, адразу скажу, спрабаваў данесці яму, што сотні гадоў развіцця маркетынгу трэба ж улічваць і трэба, мабыць, даваць нейкія цізеры, нейкім чынам весці актыўнасць у Фейсбуку, тым жа, які вось у прынцыпе дапамог Андрэю, тады яшчэ Андрусю, выйсці на першую кнігу. Ну, але ж мне было сказана, што не, хачу пабачыць чыстую рэакцыю публікі на кнігі, нічым не справакаваную, нічым не абумоўленую, таму вось друкую, забіраю весь наклад, раздаю яе на продаж у Купалаўскі тэатр і ў Акадэмкнігу і чакаем. І чакаем чаго? Ну, чакаем рэакцыі чытачоў, чакаем, калі ўбачаць, калі прачытаюць, калі напішуць. То есть, такім чынам была такая спадзеўка на тое, што вот нейкі чытач зойдзе ў Акадэмкнігу, паглядзець, што там новага ёсць на паліцах, і раз убачыць новую кнігу Горвата, і пайшла пагалоска. Вот на гэта разлік? Ну, відаць так. З майго боку дакладнай інфармацыі ніякай не выходзіла наружу. Я так разумею, з боку Андрэя таксама, таму, відаць, так і атрымалася. Па крайней меры, іншых варыянтаў я не бачу. Нехта ўбачыў, нехта выклаў у Фейсбук, падхапілі, ну і вось маем, што маем. Іван, ты вот сказаў пра шматлікі, шматгадовы вопыт выдаўніцтва, як это робіцца ва ўсім свеце, пра маркетинг, рекламу и гэтак далей. А я вот калі гляжу там фільмы, некія там заходнія, амерыканскія, дзе прысутнічае ў галоўных героях, там пісьменнік нейкі і яго адносіны з выдаўцом, то я бачу там выдавец сказаў вот так. І пісьменнік робіць так. Вот ты ідзеш туды, там рэкламуеш, тое расказваеш, так мы гэта прадвігаем, кампанія прасоўвання. І пісьменнік вымушаны так рабіць. А у нас што? Вот нейкае іншае, свой шлях і тут? Ну, у нас з Андрэем Горватам дакладна не такія стасункі. Ён асоба самадастатковая. Таму, ну, як бы мы яму не казалі, пра што пісаць, не казалі, як гэту справу выдаваць і якім чынам прадаваць. Больш за тое, я, чакаючы другую кнігу, вось гадаў, пра што яна будзе, ці пра каханне, ці пра падарожжа. Калі пабачыў, ну, у электронным выглядзе, безумоўна, тэкст, то, ну, быў здзіўлены, мякка кажучы, што амаль што не ўгадаў, хаця нейкія крышачку рысы і таго і другога там ёсць. Вось пра гэта амаль што не ўгадаў мы пагаворым крыху пазней. Зараз я ўсё ж такі вот пра адносіны выдаўца і літаратара хочу до конца зразумець. Ну, можа быць, яно на ўсіх не распаўсюджваецца, і выдаўцоў, і літаратараў, але ў дадзеным вот тандеме. Я разумею, калі там літаратар прыносіць да выдаўца свой рукапіс і кажа: так, я табе плачу,
і я хочу вот так, і ты мне за мае грошы рабі вось так. А тут, наколькі я ведаю, ўсё ж таки выдавецтва за свае грошы рабіла, выдавала кнігу ці не? Ну, скажем так, калі гаворку весці пра першую кнігу «Радыёпрудок», то грошы на яе былі сабраныя на талаце, ну, ці на улі, дакладна не памятаю, але гэта быў краудфандынг, і сапраўды Андрэй прыйшоў да нас з нейкай сумай грошай, сказаў, што вось хачу гэтую кнігу выдаць, мы выдалі, ён яе за паўдня прадаў, ну, і потым ужо пачаліся нейкія ўзаемныя, так бы мовіць, стасункі, калі нешта мы выдаем за свой кошт, нешта ён сам прадае, нешта мы прадаем і гэтак далей. Ну, другую кнігу так, сапраўды, мы выдалі за свой кошт, ну, але ізноў-такі, зыходзячы з таго, што увесь наклад забраў Андрэй, ну, то тут таксама ён можа ў нейкім чынам дыктаваць, што нам друкаваць, што нам выдаваць. Ну, зрэшты, ён можа сабе дазволіць, бо калі б мы пачалі кіраваць Андрэем Горватам, то гэта быў уже не Андрэй Горват. Ну, забраў, маецца на ўвазе што? Вы надрукавалі за свае грошы, ён прыйшоў з торбачкай грошай, паклаў і сказаў, вот я купляю гэты наклад, у вас па себякошце. Ну, давайте мы ўжо не будзем фінансавых пытанняў кранаць, ну, але вось так. Распаўсюдам першага накладу займаецца сам Андрэй Горват. Наступныя, я спадзяюся, што мы ўжо нейкім чынам раздзелім і адказнасць, і прыбыткі адпаведна, і вось спадзяюся, што будзе і другі, трэці наклад, які больш шырока разыдуцца ўжо па крамах, па нейкіх прыватных распаўсюдавальніках і гэтак далей. Такім чынам, вот забраў ён гэты наклад, і далей вы ўжо да гэтага першага накладу выдавецтва не мае ніякага дачынення. Я да чаго гэта пытаюся? Вот я чытаў у, скажем, у Фейсбуку прэтэнзіі, назовем это ў двукосі, прэтэнзіі кіраўніка Сымбальбай Паўла Белавуса, што а што ж вы не далі нам на краму Сымбаля, мы б таксама распаўсюджвалі, але я так разумею, што вот сказаць давайте дадзім туды, ты ўжо как бы не можаш. Не магу, бо фізічна гэтых кніг няма. Я, здаецца, асабіста Паўлу і ў Фейсбуку патлумачыў, што ну так, мне вельмі прыемна працаваць з Паўлам, мы прадавалі і «Радзіва-прудок» праз яго і іншыя кнігі, ну, але пакуль так. Але я спадзяюся, што гэта пытанне, ну, максімум аднаго месяца, і ўжо ў студзені будзе магчымасць надрукаваць другі наклад, ну, і адпаведным чынам усіх забяспечыць, хто жадае. Не толькі Павел вось тэлефанаваў, калі розгалас прайшоў пра гэтую кнігу, і не толькі ён вось прасіў і дзівіўся, чаму вось мы не папярэдзілі і не прывезлі. Іван, але ўсё ж таки вот мне цікава, вы зараз надрукавалі 1000 асобнікаў, так? Так. Калі б, скажем, за некалькі месяцаў там ці за там паўгода, да прыкладу, да выхаду ўжо запланаванага выхаду кнігі, вы паведамілі, што далі інфармацыю ў Фейсбуку, там у СМІ, што будзе вот ужо чакайце такога-то там 23 снежня будзе ўжо гатовы наклад, і пачалі вот, ну скажем, там Павел Белавус, там нехта там яшчэ, там я не ведаю, там іншыя крамы, там, ну не ведаю, людзі просто распаўсюднікі звяртацца да вас. Вы б маглі падумаць і падлічыць, прыкінуць, ты ж ўсё ж таки бізнесмен, там прыкінуць, а што мы будзем 1000 друкаваць? Адразу замуцім там 10 000 і ўсё, таму што у нас все разлічанае, оно разыдзецца. А атрымліваецца, вот навошта гэтыя складанасці? Ну, 10 000 відавочна не для беларускага рынку. Ну, я утрыраваў. Папярэдняя кніга, калі не памыляюся, накладам 6600 выйшла, і, ў прынцыпе, ну, фактычна ўся разышлася. Там у нас на склад 10 ляжыць пару сотняў асобнікаў, якую, я так разумею, пад прэм'еры таксама у нас забяруць. Ну, я до таго пытаўся, што ўсё ж таки ці не выгадней нават было б, падлічыўшы і загадзя папярэдзіўшы ўсіх, хто зацікаўлены ў распаўсюдзе, большы наклад, меншыя выдаткі, наколькі я разумею. Цалкам з вами згодзін, але ізноў-такі, ну, Андрэй Горват не быў бы Андрэем Горватам, калі б вось не зрабіў такі фінт вушамі, як з першай кнігай. Вы ж разумееце, што таксама яна так своеасабліва там друкавалася і прадавалася, але ў выніку, ну, атрымалі вельмі вялікі для беларускіх рэалій наклад. Я спадзяюся, што вось, ну, большыя выдаткі на друк першага накладу акупяцца ў выніку большымі накладамі наступнымі. Мы пачалі размову са слоў пра тое, што вот вы адгаворвалі Андрэя Горвата, а вот ад вот такой падачы, такога выхаду раптоўнага і нечаканага і таемнага, ён настойваў вот наадварот. Хай вот усё таемна, вот каб ніхто не ведаў і гэтак далей. На сённяшні дзень, калі вот глядзець вот на тое, што вот як людзі цікавяцца, як купляюць і гэтак далей, хто казаўся правы?
Ну, відаць, што ўсё ж такі ён. Ну, цяжка сказаць, мы ж не можам адразу два варыянты паспрабаваць, то есть колькі было б кніг на дадзены момант прададзена, напрыклад, і які б быў розгалас, калі б мы пайшлі шляхам, які я прапаноўваў. Ну, але дакладна не атрымалася, ну, нейкага фіяска, скажем так, то есть дакладна было 1,5 дні маўчання, калі я там маніторыў Facebook, напрыклад, глядзеў нейкія сайты, дзе звычайна пра гэта пішуць, і потым вось плаціну прарвала, і 10-23 хіба ўжо пачаліся тэлефанаванні, а дзе ж новая кніга Андруся Горвата, чаму яна не ў нас. Я думаю, што Андрэй ўсё ж такі быў правы, ну, але жыццё пакажа ізноў-такі. Іван, яшчэ адзін момант. Я ведаю, ну, і з практыкі ўсіх выдаўцоў, і калі казаць па шчырасці, такой інсайдерскай інфармацыяй валодаю, што от ты асабіста таксама сядзеў салоўкам і крыху там, скажем так, вычытываў тэкст будучай кнігі Горвата. Першае пытанне: ці шмат выправіў? І другое, ці пагадзіўся Андрэй з тваімі праўкамі, ці прапановамі там унесці праўкі? Ну, скажем так, я не тое, што залоўкам нешта выпраўляў, ну, але выказаў агульнае пажаданне крыху прасцей зрабіць, каб вось, ну, умоўна кажучы, у гэтым сюжэце не заплутаў просты чытач, да якіх я сам сябе адношу. То есть я не літаратуразнавец, не вялікі там прыхільнік такой глыбокай надта літаратуры, такой філасофскай і так далей, не чытаў Джойса, хоць таму ж у універсітэцкай праграме ён быў. Ціха, маўчы, не прызнавайся. Ну, што ж рабіць, ладно. Вось, таму было пажаданне неяк зрабіць прасцей, ну і мне падалося, што так, вось канчатковы варыянт стаўся прасцейшым, чым быў першапачатковы. Ну, але ж, я кажу, нейкіх канкрэтных момантаў я не выказваў, бо ізноў-такі, ну, не лічу сябе ў праве. Ну, тым не менш, нейкія прапановы былі, і як Андрэй паставіўся да прапановы? Тут ён такі аўтарытарны аказаўся чалавек, вот хачу, каб так выдавалася таемная кніга, і ўсё. А ў дадзеным выпадку? Ну, да, сапраўды, былі улічаны некаторыя прапановы, не ведаю, думаю, што не толькі я, але і, напрыклад, рэдактар кнігі іх выказвала, былі ўлічаны, і кніга, ну, на маю думку, вось атрымалася, ну, прасцейшай вось для шырокага кола чытача. Хаця, можа, вось нейкія крытыкі, там знаўцы літаратуры вось не паходзяцца, скажуць, што, можа, трэба было там яшчэ больш там. Ну, кніга атрымалася прасцейшая, чым арыгінальны варыянт. А наколькі яна сталася цікавейшая за першую кнігу, за «Прудок»? Ну, цяжка сказаць цікавейшай. Тут, ну, справа не толькі і не столькі ў сюжэце, тут трэба атрымліваць асалоду і ад тэксту, умоўна кажучы, ад жартаў, ад гумару, увогуле ад нейкай, ну, такой вось, не ведаю, вось ад самого факту, что ты читаешь другую книгу Горвата. Мы перервемся на невеличкую паузу. Послевкусие, можно кажуть. Да, короткий выпуск новинок на Еврорадио. Выдавец первой и другой книги Андрэя Горвата Иван Кобзик у студии Еврорадио. Вернемся праз 3 хвилины. Гляди, ты уже не отчуваешь свой час. Режешь гуком километры до нас. Разбиваючи ущент свої сни, про їх ти вже не бачиш, я гляджу за двоїх. Нерухомая у шпаркой ходе, трусиш думками у ночі мяне. По гербарыях дорога домов, свои слезы в кулак, яны не возьмут тебе, яны ще мусят чакать. Не покидай следов на заснеженных дахах аэропортов, бьются скепки слов, так незнайомо. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. У Гомелі вядомага з часоў акцыі пратэсту ад дармаеду відэаблогера Максіма Філіповіча пасля адбыцця 14 сутак арышту з СІЗА перавезлі ў суд і далі яшчэ 15 сутак, то бок 29 сутак і святы Максім Філіповіч правядзе за кратамі. У Расіі запатрабавалі ад Украіны адмовіцца ад новага праходу ваенных караблёў праз Керченскую затоку. Спікерка расійскага МЗС Захарова лічыць, што падобны намер Украіны з'яўляецца новай правакацыяй. Нагадаю, сакратар Савета нацыянальнай бяспекі і абароны Александр Турчынаў заявіў, што Украіна рыхтуе новы праход разам з міжнароднымі партнёрамі. А між тым, тэрмін уведзенага ў 10 абласцях Украіны ваеннага становішча мінаваў сёння. За час гэтага ваеннага становішча памежнікі не прапусцілі ва Украіну каля 2000 расійскіх грамадзянаў. За апошнія суткі 89 расейцаў не трапілі ва Украіну. Нафта падае ніжэй за $50 за барэль упершыню з ліпеня 2017 года, такім чынам патаннеўшы на 40% пасля 4гадовага максімуму, якога яна дасягала ў кастрычніку. Сіноптыкі цвердзяць, што белага снежнага новага году магчыма і не будзе. У Беларусі мокры снег і дождж у найбліжэйшыя дні, вецер парывамі да 14 метраў на секунду, уначы тэмпература паветра ад -9 да +1, а ўдзень ад -5 да +5. Што цікава, у Палтаўскай вобласці Украіны наадварот вялікія снегапады, з-за чаго на дарогах коркі. Святлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з Іванам Кобзікам, сузаснавальнікам і намеснікам дырэктара выдавецтва «Медысонт» гаворым пра новую кнігу Андрэя Горвата. Чаму з Іванам Кобзікам гаворым? Таму што менавіта ён, дакладней, яго выдавецтва выдала як і першую, так і другую кнігу аднаго з самых скандальных беларускіх пісьменнікаў, як сказала адно з беларускіх СМІ. Дарэчы, вы называеце яго скандальным, а паглядзелі б вы на яго ў жыцці, вы відавочна бачылі, калі ён так вось стаіць сціпла каля дзвяроў выдавецтва, паліць там разам з Романом Падалякам, ніяк яго скандальным не назавеш. Вот мне, дарэчы, і таксама стала цікава, я нават паздзіўляўся на сваёй старонцы ў Фейсбуку, адкуль, можа быць, крытэры нейкага скандальнасці ў Беларусі нейкія іншыя, чым у свеце, таму што, здаецца, чым мог аскандаліцца Горват, дзе ён там, п'янага яго нідзе, здаецца, не лавілі, голым па Мінску ці па прутку не бегаў, ці мы пра гэта не ведаем, шырокая публіка там, нічога такога, чаму? Ці это такі піар-ход? Можа, это вы, Іван, заплацілі дзе-то там? Не ведаю, я думаю, што гэта нехта з крытыкаў, так яго назваў, ад гэта падхапілі, абсалютна не скандальны, абсалютна сціплы. Калі ў минулыя там гады прыязджаў ён да нас, такой простай вопратц, то мы яшчэ там паміж сабой думалі, а дзе ж яго каза прыпаркаваная. Але ж зараз, наколькі я ведаю, казы ў яго няма, але Горвата застаўся Горватам. Такі ж сціплы, такі ж спакойны, такі ж інтэлігентны. Сціплы, спакойны, але, як я зразумеў з вашых словаў, калі сказаў, што выдаем кнігу таемна, без рэкламы і чорнага піяру, то і не зрушыш з месца, так? Так, ці страціш аўтара перспектыўнага і, так бы мовіць, улюбёнага. А што, так лёгка ў нас уся гэта справа робіцца, ах, не падабаецца мне Кобзік, пайду я там, не ведаю да каго там іншага, і ўсе толькі стаяць выдаўцы, расставіўшы рукі і чакаюць новага маладога літаратара. Я ведаю мінімум аднаго выдаўца, які сапраўды падыходзіў да Горвата і прапаноўваў свае паслугі, там казаў, што прапануе лепшыя ўмовы, але мне прыемна, што Горват застаўся з намі. А што датычыць выдання першай кнігі, то таксама, калі ён у сябе ў Фейсбуку напісаў, што рыхтую новую кнігу, ці не жадае хтосьці ёй заняцца, то я, наколькі ведаю, апроч маей прапановы было яшчэ некалькі, але так атрымалася, што наша для яго апынулася цікавейшай і па фінансавых момантах, і па тым, наколькі мае менеджеры з ім кантактавалі дасведчана і уважліва. На шчасце, атрымалася
супрацоўніцтва з ім распачаць. Іван, але вот подзяліся сакрэтам, як вот, ну, ўсё ж таки бізнесмен, ты вот найперш, ну, я разумею, что, да, любіш беларускамоўную літаратуру і гэтак далей, хоць і не чытаў Уліса, тым не менш. Як, вот, што павінна было, вот, нейкая чуйка спрацаваць, ці што, каб, ну, піша, да, цікавыя там нейкія там замалёвачкі чалавек у Фейсбуку, потым сабраў іх у такую, типа, кніжачку тоненькую і прынёс, давайте, выдавайте мне кнігу, і тут же чалавек павінен задумацца. Одна справа папулярны чалавек у Фейсбуку, але іншая кніга, выдаткі, ці пойдзе, ці трэба это каму? Вот як это пралічыць? Ну, чамусьці вось я лічу сябе такім сярэднестатыстычным беларусам, умоўна кажучы, і чамусьці вось мне здаецца, што калі нешта падабаецца мне, то гэта і будзе і шмат каму падабацца. Напрыклад, ну, я рэкламую там свае паслугі там, дзе сам жа падобныя паслугі шукаю, напрыклад, ну, на тых жа сайтах, у тых жа пошукавых сістэмах. Ну, то і тут мне вось падалося, што калі я там на працягу некалькіх месяцаў гэтага Горвата чытаю з задавальненнем, там паставіў прыярытэт у паказе для ягоных допісаў у Фейсбуку, то, ну, напэўна, гэта будзе цікава і шырокаму колу чытачоў. Ну, вось так атрымалася, што не памыліўся. Ну, добра. Але першая кніга пайшла на ўра, ўсім спадабалася. Ну, можа, там каму і не вельмі спадабалася. Заўсёды ёсць тыя, каму не спадабалася, ну, да, але наколькі я памятаю, вот адразу першая хваля рэакцыі, яна была станоўчая. Ну, потым там нейкія там з'явіліся моманты там нестаноўчых водгукаў і на кнігу, потым на спектакль і гэтак далей. Але вот я гляжу першую рэакцыю на другую кнігу, і першая хваля ўжо не вельмі, скажем так, станоўчая. Вот нават адкрыў спецыяльна, паглядзеў на Будзьме рэцэнзію Андрэя Адамовіча. І ўжо как бы не айс, як кажуць. Вот. Ну, былі, наколькі я ведаю, і пра першую кнігу, не айс рэцэнзіі. Ну, што сказаць, напэўна, многія чакалі, ну, напрыклад, працягу радыёпрудок, працягу прыгод Андрэя. Ну, я вось чакаў падарожных нейкіх нататкаў, асабліва заходзячы са сваёй любові да падарожжаў, то мне вельмі цікава было. Ну, але гэта другая кніга, гэта другі Горват, ужо не Андруся, Андрэй, умоўна кажучы. Таму трэба гэта ўсвядоміць. Ну, што ж рабіць? Усім не будзеш падабацца, але вось наколькі я ведаю, шмат і тых, каму спадабалася гэта кніга, спадзяюся, што. Ну, добра, але вот твоя рэакцыя першая, калі была, ты вот пачытаў і прынёс, і это самае так глянуў і сказаў: Андрэй, што ты мне прынёс? Што гэта? Ці там падумаў і так падумаў, ну, можа і не прудок, але на хвалі прудка прадасца добра. Не, я не пра тое ніякім чынам не зважаў на прудок, што вось на хвалі, бо, ну, зразумела, што это шляху нікуды. 1000 прадасі і ўсё. Не, я, ну, таксама для сябе ўсвядомлю, што да, гэта кніга другая, што Андрэй вырас, хоць там на Будзьме напісана, што гэта павінна была быць першая кніга, але ж не, слог адшліфаваў. Ну, вось так, вось такую ён узяў ідэю, такі сюжэт. Я атрымліваў асалоду, сапраўды, вось чытаючы гэту кнігу. Вось. То есть асабіста ты не расчараваўся? Я не расчараваўся. То есть Тэрмінатар 2 не горш за Тэрмінатар 1? Ну, гэта хай шырокае кола чытачоў вырашае. Для мяне не горш. Асабіста для мяне. Добра, давай пакуль пакінем Горвату і, так сказаць, прыхільнікам творчасці Горвата, хай і рэцэнзістам, хай яны там вырашаюць, што і як. Давай, можа быць, крыху пра выдавецкую справу. Скажы мне, ласка, вот все ж таки ты закрануў крыху тэму таго, што вот наклад, якім быў выдадзены нават першая кніга Горвата, незвычайны для Беларусі. І да, сапраўды, я там чую, бачу там 100, там 200, 500 накладнікаў, а там 1000, о, все, літаратурны поспех. Вот як выжываць, вот як ввогуле сітуацыя на выдавецкам беларускім рынку, асабліва з беларускамоўнай літаратурай? Ну, цяжка сказаць, мы займаемся не толькі і не столькі беларускамоўнай літаратурай, не столькі нават выдавецкай справай, мы яшчэ і друкарня, мы шмат друкуем рэкламнай прадукцыі, нейкіх этыкетак і гэтак далей, ну, карацей, усё апроч грошай, як кажуць. Друкуем, таму, ну, вось, гэта адзін з накірункаў нашай дзейнасці, ну, але, ў прынцыпе, ён таксама прыносіць прыбытак. На маю думку, калі вось сур'ёзна, адказна займаешся нейкай справай, дык у любым выпадку вынік будзе.
хоць безумоўна мы там не першыя па выданню беларускіх кніг. То есть атрымліваецца так, што асноўныя бізнес-ідзеі, грошы зарабляюцца на іншым, а гэта вот так вот ад любові да, там, я не ведаю, там, да беларушчыны, да беларускасці, да літаратуры нейкай. Не, гэта, ну, гэта таксама бізнес, гэта ні ў якім разе не мецэнацтва нейкае, мы не ва ўрон сабе там выдаем беларускамоўных аўтараў, ну, сапраўды часцяком за іх кошт, альбо за кошт, ну, нейкіх там іх спонсараў, скажем так. Бывае, друкуем кнігі іншых выдавецтваў, у якіх няма сваёй тэхнічнай базы, і просто, так бы мовіць, забяспечваем паліграфічнае выкананне, ну, але тым не менш, это ўсё гэта, так мовіць, прыносіць нейкую карысць. Але у дадзеным выпадку, вот наколькі ўсё ж такі ў гэтым бізнесе, ну, сяброўства, скажу, кумаўство, як кажуць, яно распаўсюджанае. Ну, вот, да прыкладу, там, знаёмы ты з кімсьці там з даўніх гадоў, вот у вас сяброўскія адносіны, і гэты твой сябар раптам вырашыў напісаць кнігу і прыходзіць, говорить: Іван, ну выдай па-сяброўску, вот што ты скажаш? Не, ну справа ў тым, што сяброўства яно ў любым бізнесе, відаць, мае месца быць у любым выпадку, там на прыватных кантактах прадаюцца і там які-небудзь металапракат і кнігі і што заўгодна. Менеджеры заўсёды там са сваімі кліентамі стараюцца падтрымліваць цёплыя адносіны. Ну, калі гэта будзе годная кніга, то безумоўна выдадзім. Калі аўтар захоча выдаць гэту кнігу за свой кошт, дык ну, выдадзім, калі там толькі не будзе нечага супрацьзаконнага, умоўна кажучы. Ну, вось такім чынам. Але я так разумею, што сёння такая сітуацыя упіраецца ў грошы і ну, вельмі рэдка выдавец рызыкуе сваімі грашыма і выдае. Ўсё ж такі даводзіцца пісьменніку, аўтару самому нешта рухацца і шукаць нейкія варыянты. Ну, ці звяртацца ў дзяржаўнае выдавецтва, наколькі я ведаю, яшчэ выдаюцца такія кнігі, ну, але, мабыць, трэба пачакаць, і зноў-такі нейкія знаёмствы, кумаўство. Мне тут цяжка нешта сказаць, ну, да, з Горватам гэта сапраўды, гэта вось робіцца апошнія кнігі за наш кошт, і гэта прыносіць прыбытак і нам, і аўтару. Ну, а што? Што наконт іншых, гэта цяжка сказаць, безумоўна. То есть вот у выдавецкай справе, ну, ці, скажем, я не знаю, нават у пісьменніцкай справе тады, ну, калі не на першую ролю, то на другую краўдфандинг выходзіць. Ну, гэта неблагая, дарэчы, справа, безумоўна. Той жа Александр Тамкович, які таксама ў нас выдае свае кнігі, вось збіраў грошы на мазаіку жыцця, з поспехам сабраў, выдаў кнігу, яна ўжо ўся разышлася фактычна. Зараз збірае грошы на кнігу, з якой ён шчыльна працаваў далягляд Зінаіды Бандарэнка, і таксама спадзяюся, што мы яе будзем друкаваць вось на пачатку, ну, па крайней меры, у першай палове наступнага года, і таксама ўжо істотная частка грошай сабрана. Ну, краўдфандинг гэта ж не тое, што там нейкае спонсарства, там мецэнацтва і гэтак далей, у многім гэта проста унясенне перадаплаты за кнігу, якую ты хочаш атрымаць гарантавана. Ну, таксама Зміцер Дрозд сваю кнігу «Таямніцы Дуніна Марцінкевіча» таксама сабраў грошы, надрукаваў у нас, і вось нядаўна напісаў, што яе ўжо няма. Ну, спадзяюся, што яшчэ у крамах яна ёсць. Ну да, я бачу, што яго няма, і вот, скажем, вот Дрозд, яго кніга разышлася ўжо. Іван Кобзік, выдавец, сядзіць і думае: так, відаць, значыцца, можна на гэтай кніге зарабіць. Давай-ка яшчэ дадамо накладу дадатковага, ці як? Вот. Ну, пакуль мы яшчэ з Дроздом на гэтую тэму не размаўлялі, але цалкам можа быць. Трэба прааналізаваць поўнасцю, бо сапраўды першы наклад ізноў-такі быў выдадзены за кошт Зміцера, ну, хаця хутчэй за кошт вось тых ахвярадаўцаў, якія гэтыя грошы склалі. Ну, а далей можна падумаць, калі сапраўды ёсць яшчэ дэфіцыт на рынку, калі ён пагодзіцца, безумоўна, калі мы дамовімся, то можна выдаць дадатковы наклад ужо за кошт Медысонта і яго прадаваць. Ну, вось мы даведаліся, што вельмі адрозніваецца выдавецкая справа у Беларусі ад таго, што там, скажем, адбываецца за мяжой у той жа самай Амерыцы. Стасункі паміж выдаўцом і аўтарам не такія, як там. Ну, прабачце, але як
справы абстаяць у Амерыцы мы бачым па фільмам, напрыклад, я вось не ездзіў туды, не знаёміўся з выдавецкай справай, цалкам можа быць, што і такія стасункі, як у нас з аўтарамі, таксама маюцца там, ну, але ж, безумоўна, ёсць. Але мне цікава, ці здараецца такое, што вот выдавец, асабліва калі ён ужо выдае там не першую, а там другую, а то і трэцюю кнігу аўтара, што іх стасункі такія чыста дзелавыя, як кажуць, бізнес-стасункі перарастаюць у стасункі сяброўскія. Вот адбываецца такое ў нас ці не? Ну, мабыць, так. Ну, добра, я спытаюся напрамую, з Горватам вы сталі сябрамі ці не? Ну, напэўна, я б не мог бы сказаць, што мы сябры, бо, ну, Горват увогуле ж інтраверт, вы ведаеце. Ці шмат у яго сяброў цяжка сказаць. Не, ну, хутчэй мы ў прыяцельскіх стасунках, хаця хацелася б, канешне, быць і сябрамі. Ну, але не, ён у прутку, мы тут бачымся, калі вось ён прывозіць. Ну, то есть вы так не можете, седзячы, там, скажем, у пятніцу, там, ці ў чацверг вечарам і складаючы плану на выходныя, сказаць сабе, ну, а што? Матнёмся на выходные до Горвата на дачу, там правядзем выходныя шашлыкі, пажарым, казу паганяем па градах. Ну, гэта добрая ідэя, дарэчы, трэба паспрабаваць. Вось скончым сезон перад навагодні і, ну, можна паспрабаваць, сапраўды. Сачыць у Фейсбуку за прыгодамі. Добра. Другая кніга таемна, но побачила свет. Дарэчы, давайте покажем яе і нашим гледачам. Вось бачыце. У адрозненне ад першай адразу скажу, тут шмат каляровых ілюстрацый, ну, ілюстрацыі вельмі, так мовіць, стылёвыя, прыгожыя, сам з задавальненнем лістаю, ну і зноў такі. Лепей, канешне, гэта патрымаць у руках і палістаць Іван, вот самому. як звычайны чытаць, як звычайны, не як выдавец гэтай кнігі, вот раіце людзям яе пачытаць? Раю, безумоўна. То есть самому спадабалася? Мне спадабалася. Не шукайце падвох, мне сапраўды спадабалася. Я чытаў, ну, два варыянты, умоўна кажучы, мне спадабаліся. Таму я раю яе чытаць, раю набываць. І зноў такі, як напісаў сябе ў Фейсбуку, на маю думку, гэта добры падарунак да калядных святаў і навагодніх. Ну, як вось хтосьці б напісаў у Фейсбуку, па адной не бяруць, відаць, бяруць сабе і на падарунак ізноў такі, ну, то спяшайцеся. Добра, ну і апошняе, па сакрэце, толькі нам і гледачам Еўрарадыё, калі таемна выйдзе трэцяя кніга Горвата? Ну, калі улічыць, што паміж першай і другой 2 гады прайшло, то, ну, напэўна, праз 2 гады. Вось, па крайней меры, то есть у канцы 20-го года. У маёй размове з Горватам вось такая ад яго прагучала інфармацыя, што, ну, мабыць, праз 2 гады. Ну, але ж будзем спадзявацца, што натхненне, так бы мовіць, прыйдзе хутчэй. Дзякуй вялікі. Іван Кобзік, выдавец кнігі Горвата і шмат, дарэчы, каго іншага, таго ж самага кнігі Змітра Дразда, Александра Тамковіча кнігаў. Ввогуле, добры чалавек, выдавец, звяртайцеся, калі нехта, хто хоча свае замалёвачкі ў выглядзе кнігі выдаць. Іван Кобзік, Зміцер Лукашук, Еўрарадыё. Слухайце, глядзіце, сачыце за намі. Шчыра дзякую.